Добрый день, поважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з вершам Алеся Пісьмянкова «Продкі». Твор завучваецца на памяць на уроках беларускай літаратуры ў 6 класе. Зверніце, калі ласка, увагу на слова «церні». Тут яно ўжываецца ў значэнні цяжкасці, пакуты, якія сустракаюцца на жыццёвым шляху чалавека. Алесь Пісьмянкоў «Продкі». Калі марнею ад нягод і сэрцу цесна, я ўспамінаю радавод і продкаў песні. Яны ідуць за годам год з мячом і з плугам. О, мой нязводны род, ён моцны духам. Імёны памяць зберагла, вяла праз церні. Каб я не сеяў зла, а толькі зерне. Да іх іду я зноў і зноў, ім веру свята. Таму і вяду сваіх сыноў да іх нараду. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, вось і скончылі мы чытанне верша Алеся Пісьмянкова «Продкі». Калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу!